вас, сябры! Мяне зовут Вера, і вы глядзіце разумную раніцу. Вялікі скарб беларусаў – гэта наша традыцыйная культура, якая на працягу стагоддзяў натхняе мастакоў, паэтаў, музыкантаў. Сёння я вам раскажу пра бадай адну з самых вядомых песняў нашай краіны – «Купалінка». Даследчыкі-фалькларысты у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя у розных куточках Беларусі зафіксавалі песні з падобным сюжэтам пра жанчыну, дачка якой пляце вяночак на Івана. Больш за 100 гадоў таму Міхай Шчарот напісаў музычную п'есу «На купалле» для беларускага драматычнага тэатра. У гэтую п'есу былі ўключаныя розныя традыцыйныя спевы. Знаёмыя песні загучалі па-новаму у паэтычнай апрацоўцы Міхася Шчарота і з музыкай Уладзіміра Тэраўскага. У тым ліку і «Купалінка». У 20-е гады п'еса «На купалле» для гледачоў прайшла больш за 400 разоў, мела вялікі поспех. Разышліся ў народ і песні з п'есы. Асабліва палюбілася «Купалінка» у выкананні гераіні Алесі. У ролі Алесі вядомая ў Мінску салістка, педагог, літаратуразнаўца Александра Александровіч. Сучаснікі узгадваюць яе неверагоднае лірычнае сапрана. Кажуць, вельмі любіў слухаць яе і Янка Купала. Сама ж песня у апрацоўцы Шчарота стала шырока папулярнай не толькі ў Беларусі, але і па-за яе межамі. Гэта песня стала сапраўднай пярлінай рэпертуару такіх калектываў, як песняры ці сябры. На адным з канцэртаў у Мінску загучала «Купалінка» і ў выкананні брытанскага рок-гурта Deep Purple. Вельмі папулярная «Купалінка» і сёння сярод прафесійных выканаўцаў і аматараў народнай песні. Кожны з выканаўцаў укладваў яе часцінку свайго сэрца, а слухачы заўсёды сустракаюць з цеплынёй і пяшчотай. Купалінка, купалінка, цёмная ночка, цёмная ночка, а дзе ж твоя дочка? Сябры, а якія песні падабаюцца вам? Дзяліцеся сваімі думкамі. А я развітваюся з вамі. Няхай гэты дзень будзе добрым.